слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Пытанне да кожнага». Мір вам, паважаныя слухачы. Разам з вамі ў эфіры Сергей Брэшцель. Тэма сённяшняй размовы мае назву «Бог гаворыць». Сёння я выбраў тэкст з першага паслання да Карынфянаў. Ён апынуўся для мяне выпрабаваннем. Я не ведаў, як паступіцца да гэтых вершаў. А перад кожным прапаведнікам стаіць мэта зразумець тэкст, растлумачыць іншым, знайсці практычнае ўжыванне. З чаго пачнем? З 3 літар «С». У Евангелі паводле Марка 4:14 напісана «Сейбіт слова сее». Размова пра Господа, які заняты пашырэннем ісціны. І што? Адбываецца цуд. Мы з вамі доказ гэтага цуду. Нядаўна адзін мой сваяк публічна прызнаўся, што вінаваты і папрасіў прабачэння. Ён хрысціянін, любіць і баіцца Бога. Калі я слухаў яго, то думаў, Бог працуе. На гэтым тыдню ў мяне была працоўная сустрэча. Ехаў поўны надзеяў на прадуктыўныя перамовы. Нават уявіць сабе не мог, што гутарка не атрымаецца. Дзень мой быў сапсаваны. 2 мужчыны ў маёй прысутнасці пералаяліся. Я быў як бы паміж двух агнёў. Крык, лаянка, адвык ад такіх гутарак. Яны сталі рэхам з іншага свету. Я быццам вярнуўся ў мінулае. Чаму? Бог змяняе людзей. Павел у лісце да Ефесянаў пісаў: «У ім і вы, пачуўшы слова праўды, Евангелія вашага збаўлення і паверыўшы ў яго, запечатаныя абяцаным Духам Святым, які ёсць зарука спадчыны нашая на выкупленне ўдзелу, на пахвалу славы яго». Бог пасеяў слова, мы паверылі ў яго, атрымалі Духа Святога, ён стаў знакам Божым для нас. Хрысціяне новыя людзі, таму могуць сказаць не царкоўным: «Я разумею цябе, але і ты не разумееш мяне». Хрысціяне для нехрысціянаў замежнікі, бо растлумачыць, як і чым мы жывем, да канца немагчыма. У падобнай сітуацыі апынуўся Ісус, калі гутарыў з Нікадзімам. Господ казаў пра нараджэнне звыш, а той нічога не разумеў. Давялося Яну запісаць словы Хрыста: «Калі я сказаў вам пра зямное і не верыце, як паверыце, калі буду гаварыць пра нябеснае?» Таму ў Бібліі напісана: «Спазнаеце і ўбачыце, які добры Бог». Адносіны з Богам трэба перажываць на ўласным досведзе. Нешта падобнае спрабуе сказаць Павел. Жыхары горада Карынфа адны людзі, хрысціяне карынфскай царквы зусім іншыя. Знешне падобныя, усярэдзіне розныя. Таму што Бог адкрыўся, Божие адкрылася. Для чаго? Каб стаць прыкладам Божай любові і ласкі для іншых. Нядаўна на трасе я абганяў аўтамабіль. На шкле заўважыў налепку, крыж і надпіс «З Богам». Сёння ў людзей свае ўяўленне пра Бога і яго ахову. Кожны раз, калі я наведваю велічныя цэрквы ў розных гарадах і краінах, то думаю пра тое, што Бога спрабуюць стрымаць у будынках, а Ён хоча заняць наша сэрца. Храм мы. Гэта і адбываецца, калі вера на словах ператвараецца ў веру на справах. Такім чынам, давайце прачытаем урывак з першага ліста да Карынфянам, 2 раздзел з 9 па 16 вершы. Але як напісана: «Вока не бачыла, і вуха не чула, і не ўзыходзіла на сэрца чалавека тое, што Бог прыгатаваў тым, якія любяць яго. А нам Бог адкрыў праз Духа свайго, бо Дух усё даследуе, і глыбіні Божыя». Бо хто з людзей ведае, што ў чалавеку, акрамя духа чалавечага, які ў ім, гэтак і таго, што ў Бога, ніхто не ведае, акрамя Духа Божага. А мы атрымалі не ад Духа свету, але Духа, які ад Бога, каб ведаць, што падаравана нам ад Господа. І гэта мы гаворым не словамі, якія нас навучыла мудрасць чалавечая, але словамі, якім навучыў Дух Святы.
параўноўваючы духоўнае з духоўным. А душэўны чалавек не прымае таго, што ад Духа Божага, бо гэта глупства для яго, і не можа зразумець, бо пра гэта судзіцца духоўна. А духоўны судзіць усё, сам жа ён нікім не судзіцца, бо хто зразумеў розум Господа, што будзе нешта даводзіць яму, а мы маем розум Христовы. Мяне заўсёды ўражваў Павел. Так шмат у Новым Запавеце напісана пра яго, але пры гэтым апостал стаіць за Христом. Сённяшні тэкст не выключэнне. Мы разгледзім яго з дапамогай 3 загалоўкаў. Бог і мы, Бог і яго дарунак, Бог і пропаведь. З 9 па 12 вершы Павел кажа пра адкрыццё Духу Святога, і яно мае дачыненне да нас. Першае – Бог і мы. Павел піша, што мы з вамі носьбіты інфармацыі. Мы думаем, марым, ставім мэты. Хто ведае, што ўсярэдзіне? Толькі мы. Як? Дзякуючы чалавечаму духу. Хто дапаможа мне зразумець думкі Господа і яго ісціну? Толькі Дух Святы. Мы ўжо казалі, што кожны хрысціянін мае Духа Святога. Для чаго? Каб ведаць пра Божыя багацце і пашыраць іх. Як прыходзіць у наша жыццё Божае адкрыццё? Праз розум і сэрца у штодзённую практыку. На ўсіх этапах праца Духа Святога. Таму разуменне словаў. Шануйце часам, духа не гасіце, не давайце месца д'яблу, свабода ці перашкода для Божай шчодрасці. Другое – Бог і яго дарунак. Павел сцвярджае, што мы атрымалі Духа Святога, каб ведаць дараванае нам ад Господа. Цікава, што 13 верш кажа пра Бога натхнённасць. Гэты тэрмін вядомы, калі мы тэксты Бібліі, Стары Запавет і Новы Запавет чытаем. Чалавечая асоба робіцца часткай дасканалага боскага слова. У кожнага аўтара індывідуальны стыль. Бог не баіцца стаць побач з чалавекам, таму і назіраем дзеянне Духа Святога ў гісторыі і на старонках Святога Пісання. Усё Пісанне натхнёнае Богам, піша Павел, і карыснае дзеля навучання, дзеля дакарання, дзеля выпраўлення, дзеля дысцыплінавання ў праведнасці, каб дасканалым быў чалавек Божы, да ўсякая добрая справа гатовым. Ці дзейнічае Дух Святы праз нас? Вядома, яго дарунак – боганатхнёнасць, розуму, сэрца, жыцця. Бог выкарыстоўвае ўсё, розныя словы, розную падачу, розныя прыёмы, параўноўваючы духоўнае з духоўным. Што гэта значыць? Мы іншых навучаем ісціне словамі, якія нам дадзеныя Духам Святым. Сябры, вы не ведаеце, хутка ў нашай рэдакцыі з'явіцца 12-я праграма для пажылых людзей – «Срэбра». Хто аўтар? Наш былы гукааператар Олег Крупка. Ён пенсіянер. У свой час даглядаў сваіх родных. Цяпер у царкве адказвае за групу пажылых людзей. Мы спадзяемся, што яго словы апынуцца боганатхнённымі і дапамогуць зразумець нашым слухачам у сталым узросце, што яны не забытыя, не адзінокія, не бескарысныя. Так, на кожным месцы служэння ёсць мы і Божая сіла. Яго боганатхнёны дарунак уплыву на іншых у нядзельнай школе, на хатняй групе, за кафедрай, падчас сведчання, на сустрэчы і пры выпадковай гутарцы. Што ж самае важнае? Трэцяе. Бог і яго пропаведь. Вершы з 14 па 16 распавядаюць пра цяжкасці і радасці духоўнай асветы. Толькі духоўныя людзі разумеюць духоўныя рэчы. З няверуючымі складана. Гэта як апісваць заход сляпому, крычаць глухому, тлумачыць прыгожае помніку. Апостал сцвярджае, што хрысціяне мяркуюць пра ўсё. Чаму? Маюць мудрасць ад Бога і трымаюцца маральных стандартаў. Таму Бог даў ім права быць арбітрамі сучаснага грамадства. Павел ідзе яшчэ далей і сцвярджае, што мы маем розум Христоў. Думка сугучная словам з ліста да Філіпянаў 2:5. «Бо няхай тое ў вас думаецца, што і ў Хрысце Ісусе». Размова пра склад думак. Дзякуючы Духу Святому мы пазнаём думкі і планы Хрыста. Што ўсё гэта значыць? Калі б не Дух Святой, якім было б маё жыццё? Мёртвым? Якім была б маё сведчанне? Мёртвым? Якой была б мая пропаведь? Мёртвай? Якімі былі б тэксты Пісання для мяне? Мёртвымі. А зараз Бог гаворыць нам і праз нас.
Першае, хочацца натхніць кожнага. Зразумець ісціну без Духа Святога цяжка. Сапраўдная боганатхнёнасць і сіла без яго нерэальныя. Пытанне да кожнага, ці вы гатовыя пакаяцца і прыняць дарунак Божы, Духа Святога. Другое, хочацца папярэдзіць кожнага. Мы спрабуем дзяліць жыццё на наша і Божае. Такое мысленне хібнае, усё яго. Таму пытанне да кожнага, ці вы гатовыя прапусціць Господа наперад і дазволіць Яму дзейнічаць. Няхай Господ гаворыць праз нас. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сергей Брышцель. Як і заўсёды, чакаем вашых пісем і водгукаў аб нашых перадачах. Пішыце, калі ласка, на адрас. Праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях Трансусветнага радыё. Усяго добрага. Беражы вас Бог.